Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і зноўку, як вы заўважылі, цягам сённяшняга марафона ідэй мы мяняемся на гэтым месцы разам з маім калегам, рэдактарам Еўрарадыё Паўлам Свярдловым. Але наш марафон ідэй, сумесны праект Еўрарадыё і банка ідэяў працягваецца, і мы працягваем нашу дыскусію ці пошукі новых ідэяў для новай Беларусі. Ну што ж, чарговы блок асветы, і у ім возьмуць удзел, я каб не памыліцца ва ўсіх рэгаліях, адкрыў спецыяльна закладачкі, аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка і палітолог, таксама супрацоўнік лятучага універсітэта Андрэй Ягораў. Будзем гаварыць пра культуру і адукацыю, выпрацоўваць наша, дакладней, дзяліцца нашым бачаннем, як нам ўсё ж такі з гэтым быць, як яны павінны выглядаць, і культура, і адукацыя у новай Беларусі, і як нам захаваць тое, што засталося ад гэтай культуры і адукацыі. Ну што ж, вітанні маі, Андрэй і Вадзім. Давайте я пачну для разгона з навіны гісторыі, якую сёння пачытаў. Яна звязаная з даўнім яшчэ візітам Наталлі Качанавай у Жыровіцкі манастыр. Як вы памятаеце, гэта гісторыя адбылася месяцы 4 таму. Чаму я зараз да яе вярнуўся? Так вось тады адзін з служкаў гэтага манастыра, іерэй Евгеній Саланков, звярнуўся да Качанавай так вот па-простаму. Маўляў, нешта не падабаецца іерэю, што мясцовая школка выкладаюць там, што яна беларускамоўная. І папрасіў ён у Качанавай, якая невядома якую ўвогуле дачыненне да адукацыі мае, каб перавялі гэтую школу на рускую мову. Зрабілі з яе рускамоўную. Ну і што вы думаеце? Качанава, якая да адукацыі і Міністэрства адукацыі не мае ніякага дачынення, тым не менш, так бы мовіць, просьбу у іерэя уважыла. І вось гэтая школа стала рускамоўнай. Так вось, на ваш погляд, давайте пачнем з пытання такога. Як вам падаецца, якія за апошні час самыя, можа быць, такія складаныя ці, можа быць, гучныя праблемы назапасіліся як у беларускай адукацыі, так і ў беларускай культуры? Вадзім, давайте з вас пачнем. Прывітанне, Зміцер, прывітанне ўсім нашым гледачам. Сапраўды немагчыма уявіць, каб сферы культуры і адукацыі былі адрыванымі ад беларускага грамадскага і палітычнага жыцця, і каб на іх не ўплывалі тыя тэндэнцыі, якія мы бачым апошнім часам. І мне здаецца, канешне, можна зараз удацца ў шмат дэталяў, абмеркаваць нейкія эканамічныя пытанні і пытанні там розных галінаў. Але, як на мой погляд, то фактычна асноўная праблема ў тым, што тыя імпульсы, якія існуюць знутры і адукацыйнай сістэмы, і сістэмы культуры, і тое, у якім напрамку ім было б цікава развівацца, сыходзячы з унутранай логікі, унутранай дынамікі, яно супярэчыць таму, як складаецца сітуацыя ў грамадстве, як складаецца сітуацыя палітычная. І фактычна цяперака чыста знешнія для культуры і адукацыі рэчы, звязаныя перш за ўсё з тым, як цяперашнія беларускія ўлады адчуваюць сябе небяспечна і як яны хочуць захаваць сябе на свае месцы, як гэта вядзе да таго, што культура і адукацыя не могуць нармальна развівацца. Бо фактычна ўсё, што мы апошняе бачым, гэта тое, як на гэтых сферах адлюстроўваюцца палітычныя праблемы. Як са сферы культуры адны самі звальняюцца, іншых прымусова звальняюць. І гэта не толькі такія гучныя гісторыі, як Купалаўскі тэатр, але і шмат гісторый людзей, хто, можа, значна цішэй сышоў і не так быў заўважны, але гэта таксама ўсё удар па культуры. І калі там з опернага тэатра звальняюць некага аднаго выканаўца, гэта калі апошні было, калі таленавіты выканаўца, пераможца міжнародных конкурсаў, там патранажам Максіма Дамініка, то гэта праблема ўсё роўна для культуры.
І все це зв'язане фактично мотивується ж не потребами сфери культури, а чисто політичною логікою. Те саме, як ми бачимо, ось апошні там новації, там топ-3 новації у адукації. Треба, значить, у школах поставити міліціянту на уваході, треба, каб там розвивати релігійне патріотичне виховання, і, значить, треба, каб пільно сачити за дітьми, там, за їх соціальними сетками, за їх громадською активністю. Все гэта не мае аніякага дачынення реально да адукацыйных патрэб. Ну ці вось зараз я бачыў відэа ў тэлеграм-канале Пул Первого, як там праводзілася нарада па адукацыі, дзе Лукашенко кажа, ну просто нейкія рэчы, якія па шырасці, нават вось калі не ўнікаць у вялікія палітычныя рэзоны, які ну просто глядзяцца, вы ж выбачайце мяне, такі ну крыху смешна развагі старога дзеда, які кажа, што вось трэба ты рэформы, каб іх там потым па гэтым кодексе будуць вучыцца нашыя внукі. На якім кодексе? Політичний кодекс зміняється, а внуки будуть вчитися ніяк не по їм. І ніякі решта, ось, ну, треба, щоб система не була оторвана від чоловіка, його не важно за тестами. Ну, то есть, ахульні розваги, да, адукація не зв'язані. І фактично, коли ось так казати метафорично, то адукація і культура, на мій погляд, сьогодні круху у полоні гэтых політичної ситуації, і вельми важно, каб у іх провести такі зміни, каб у іх була можливість розвиватися по унутранай дынаміцы згодна з патрэбамі беларускіх людзей, а не з тым, як сабе хоча абараніць кіруючая эліта. Ну і пэўна ўжо потым падрабязней зможам абмеркаваць, якія можа што мусіць быць ужо канкрэтныя змены. Ну вось такія асноўныя праблемы бачыць Вадзім Мажэйка, што адбываецца ў культуры і адукацыі. Ну калі пра культуру гэта сыход знакавых людзей са сферы культуры, но адукацыя таксама зразумела. Тым не менш, Андрэй, да вас пытанне. Тое ж самае у працяг, але можа быць крыху глыбей. Вот давайте да прыкладу пра культуру. У тым сэнсе, вы паслядоўнік Мацкевіча, глыбокага філосафа, неразуменне яго філасофскіх тэзаў, гэта праблема, ну, я не знаю, адукаванасці, праблема культуры, праблема ўспрыняцця, ці вот, ну, просто вот мы такія людзі, асабліва філасофіяй не цікавімся. Ці, скажем, як на узровень культуры і ўвогуле якія пагрозы для культурнай ауры беларускай нацыі нясе тая танальнасць, тыя словы ці тыя выразы, якімі зараз з беларусамі размаўляюць прапагандысты, як з экранаў тэлевізара, так і праз тэлеграм-каналы. Я пачаў з таго, што адукацыя, культура гэта такія падсістэмы грамадства, якія адказваюць за будучыню. Калі штосьці вызначае нашу будучыню, гэта тое, як уладкавана адукацыя, як уладкавана культура. І, в прынцыпе, тыя змены, якія мы назіралі ў 2020 годзе, в прынцыпе, тое жаданне грамадства да зменаў, яно дыктавалася зменамі культуры ў шырокім сэнсе. То бок, гэтыя культурныя нормы, якія там вызначаюць адносіны людзей да краіны, да свету, да таго, што адбываюцца, яны на працягу шмат гадоў змяняліся, як паказваюць даследаванні, напрыклад, каштоўнасцяў, то такі зрух адбыўся каштоўнасцяў беларусаў ад такіх каштоўнасцяў выжывання, самазахавання да каштоўнасцяў самарэалізацыі. І хто нясе за гэта адказнасць? Ну, канешне, культура і адукацыя. Тое, што адбывалася ўсе гэтыя гады у сферы беларускай культуры, яно ўплывала ў шырокім сэнсе на змену трендаў адносінаў грамадства да сацыяльнасці, да сваёй краіны, да таго, што правільна і неправільна. Тое самае можна казаць пра адукацыю. І на сённяшні час мы маем такую сітуацыю, што і культура, і адукацыя яны абцяжараныя дзяржаўным рэгуляваннем і ідэалогізацыяй гэтых сфераў, якія выштурхоўваюць рэальны змест гэтых інстытуцыяў на перыферыю. Усе дасягненні, якія мы маем у адукацыі, можна лічыць
бракам фармальнай адукацыі. То бок дзяржава разлічвала на падрыхтоўку такіх лаяльных грамадзянаў, якія падтрымліваюць гэты парадак, але раптоўна яны аказаліся не такімі, як хацела дзяржава, нягледзячы на тое, што яна стварала у фармальнай адукацыі і у дзяржаўнай сферы культуры. Чаму так адбылося? Таму што самі людзі, якія там працуюць у сістэме адукацыі, сама адукацыя ў шырокім сэнсе, якая ўключае не толькі фармальную, але і нефармальную грамадзянскую адукацыю, яна транслявала іншы змест, якога патрабавалі людзі, ну просто сучаснасць самая па сабе. Тое самае можам пра культуру. Усе там значныя культурныя дасягненні ў Беларусі, яны рабіліся не ў сферы афіцыйнай дзяржаўнай культуры, а ў сферы незалежнай недзяржаўнай культуры. Ну, самы просты прыклад — Нобелеўскі лаўрэат, які не прызнаны дзяржавай, фактычна, кніжкі Алексеевич там не пропускалі ў бібліятэкі, яна не транслюецца ў праграме адукацыі ніяк, але гэта відавочнае дасягненне беларускай літаратуры і беларускай культуры ў цэлым. Вадзім, у працяг гэтай тэмы, можа быць, на тэму, як нам захаваць беларускую культуру. Мы ўжо не адзін раз, в прынцыпе, з табой абмяркоўвалі гэтую тэму. Мне буквально днямі трапіўся чарговы матэрыял, я зараз спрабаваў яго знайсці, на тэму таго, што асабліва апошні год беларускі рэжым фактычна ажыццяўляе генацыд беларускай культуры, генацыд па моўнаму прынцыпе. У гэтай сітуацыі ці магчыма як захаваць, як уратаваць беларускую культуру? Ці бачыш увогуле ты праблему гэтую? Нет, проблемы, безумоўна, ёсць, і слушна казаў Андрэй так, што шмат дасягненняў значных, будь то культурныя дзеячы, культурныя пляцоўкі, нейкія культурныя івенты, рабілася ў першую чаргу ў пазадзяржаўным сектары, і мы бачым, як цяпер гэта ўсё апынулася пад ударам. Ну і, пэўна, тут самая такая яскравая ілюстрацыя — гэта судьба культурнага кластера ОК-16, які спачатку быў створаны пры падтрымцы структуры Бабарыкі, потым актыўна ўключыўся ў палітычную барацьбу і потым фактычна цяпер знік. І звычайна гэта так узгадваюць, між іншым, паколькі там адносна людзей, звязаных з ОК-16, было шмат рэпрэсій, і гэта прыцягвае болей увагі. Але тут жа нельга забывацца на тое, што ўсё тое культурнае жыццё, якое адбывалася дзякуючы ОК-16, і як пляцоўкі, і як камандзе, то яно страціла такую магчымасць рэалізоўвацца ў Мінску. І гэта вельмі дрэнна. І гэта прыклад самы яскравы, але, на жаль, далёка не адзінкавы. Але я б тут дадаў такую нотку аптымізма, бо зразумела, што ёсць праблемы, але фактычна пра тое, што беларуская культура, беларуская мова, ввогуле ўся беларушчына існуе ў умовах вельмі неспрыяльных. Улады гэтаму не дапамагаюць і перашкаджаюць. І ёсць рызыка, што ўсё заўтра памрэ, то па шырасці такое мы можам такія ўзгадкі пабачыць апошнія 100, 200, 300 год. І, в прынцыпе, усе гэтыя гады, то гэта было праўда. Але разам з тым праўда і тое, што беларуская культура-то жывая, і з беларускай культуры ўсё неблага. І беларуская культура развіваецца насупраць гэтым праблемам. І, канешне, гэта не ёсць нармальным станам, калі культура развівалася именно насуперак, не абавязкова, каб так было. Культура можа развівацца і, у тым ліку, дзякуючы падтрымкі дзяржавы, і гэта нармальны стан. Але маем, што маем, але культура ад гэтага не знікае. І, канешне, вельмі сумна назіраць, як, напрыклад, тая трупа купалаўцаў, так шмат людзі пачынаюць шукаць нейкія падпрацоўкі, асабістыя праекты, праекты ў Маскве, і па-чалавечы гэта ўсё зразумела. І, канешне, складана і шкада, што сапраўды тое, што магло б раней у больш спрыяльных умовах рэалізавацца, цяпер часам губляецца, але разам з тым і ствараецца шмат новага. Атрымоўваем той жа прыклад беларускага фонду культурнай салідарнасці, цяпер беларускага культурнага савета. Гэта тое, што стварылася дзякуючы салідарнасці грамадства ў гэтыя неспрыяльныя часы. І гэта тое, што, на мой погляд, дэманструе вельмі важныя напрамкі таго, як можа існаваць, як можа падтрымлівацца культура, артыст, творца ва умовах складаных палітычных часоў.
і гэта акурат дэманструе тую зафатрабаванасць, якая ёсць у беларускай культуры. І гэта важна, і гэта часам здаецца, што гэта падтрымка можа меншая, чым, не ведаю, нейкія там бюджэтныя асігнаванні, але як на мой погляд, то любая дзяржаўная падтрымка гэта заўсёды кан'юнктура, гэта рызыка для творцаў, што іхная творчасць так ці іначай свядомасць і падсвядома будзе абмежаваная, а падтрымка людзей, грамадства, вось такая салідарнасць наўпроставая, гэта вельмі важны чыннік, і гэта на будучыню можа і больш быць устойлівым фактарам, чым нейкае сядзенне проста на бюджэтным месцы, і можа болей стымуляваць творцаў да актыўных дзеянняў і да таго, каб шукаць у сабе тое, што будзе перагукацца за сучаснасцю. Таму вось мне здаецца важна звярнуць увагу на тое, што цяпер стварылася ў гэтыя часы складаныя, і важна, каб надалей працягваць вось гэты імпульс грамадскай салідарнасці і падтрымкі. На мой погляд, гэта акурат тое, што і дапаможа гуртавацца беларускай культуры. Ну, ведаеш, канешне, яно прыемна бачыць, вось калі пустое поле, там нейкія 3 каласкі, і кажуць, ну вот у якім такім згінелым выглядзе знаходіцца беларуская культура, а потым побач з'яўляецца яшчэ 3 каласкі, і казаць, о, глядзіце, адраджаецца. Ўсё ж таки больш прыемна бачыць, калі ўсё поле яно вось у гэтых каласках. І вот як гэта зрабіць? Нобелевского лауреата я б не назваў, што гэта 3 каласкі. Мы просто часам на некаторых рэчах, можа, прызвычаіліся. Нам здаецца, што гэта такая звычайная рэч, у нас там бізнес ствараў такія класныя пляцоўкі, як у 16. Нам здаецца, ёсць у нас Нобелевскі лауреат, і як бы ўсё прызвычаіліся, это ўжо як бы не навіна для нас. Што ёсць вось купалаўцы, калі засталіся, не проста засталіся без дзяржаўнай падтрымкі, а наадварот, калі артысты свядома абралі не сядзець утульна на проста месцы, атрымоўваючы дзяржаўныя грошы, а свядома абралі захоўваць сваю грамадскую пазіцыю і смела выказвацца, у тым ліку выказвацца артыстычна. Гэта насамрэч вялікае дасягненне. Таму мне здаецца, тут не варта гэта прыніжаць, і не варта лічыць, што гэта вось такое проста выжжанае поле, нічога няма, і мы тут радуемся нейкім дробязям. Ёсць шмат краінаў, у тым ліку суседніх, дзе і блізу няма такіх праектаў. Таму і того Нобелевскага лаўрэата шмат такіх краінах просто няма. Таму мне здаецца, трэба гэтым ганарыцца, гэта падтрымліваць, і так, канешне, думаць пра тое, як вось гэты цяперашні досвед, той же грамадскай салідарнасці, як яго пераносіць на будучыню. І калі казаць пра нейкі там канкрэтны крок, мне здаецца, зараз вось беларусы прызвычайваюцца, што так, трэба некую частку свайго заробку, трэба яго выдаткоўваць на донейшаны для грамадскай важных ініцыятываў. Нехта там падтрымлівае жывёлаў, нехта падтрымлівае сем'і палітвязняў, нехта падтрымлівае культурніцкія ініцыятывы. І каб гэта сістэмна захаваць і зрабіць некую фактычна устроенне у дзяржаўную потым сістэму. На мой погляд, гэта акурат тое, што завецца партысіпатыўным бюджэтаваннем, бо калі чалавек удзельнічае ў тым, як выдаткоўваюцца ягоныя падаткі, на што яны ідуць. І калі, напрыклад, чалавек можа прапісаць фактычную дамову з дзяржавай ці з падаткавай службай, што так, я плачу падаткі, але пэўны адсотак з іх я сам могу вызначыць, на што яны ідуць. Напрыклад, яны ідуць на канкрэтную культурную інстытуцыю, ці яны ідуць на канкрэтную фундацыю дапамогі тым ці іншым. І вось такая, гэта, насамрэч, у некаторых краінах ўжо імплементавана, але заўсёды адна справа заканадаўчая імплементацыя, а іншая гэта звычка людзей. Вось мне здаецца, гэты досвед вось такого грамадскага ўдзелу актыўнага, у тым ліку фінансавага, яго вельмі важна будзе ў новую Беларусь перанесці і замацаваць заканадаўча вось такую магчымасць беларусаў, потым не толькі асабістыя сродкі, якія на добраахвотна на нешта ахвяруюць, але замацаваць, каб яны маглі і частку падатку так ахвяроўваць. І насамрэч гэта для дзяржавы хутчэй не выдаткі, а гэта эканомія, бо не трэба наймаць чыноўнікаў, у тым ліку чыноўнікаў ад культуры, якія будуць сядзець і думаць, куды ж нам пераразмеркаваць цяпер гэтыя грошы, якія мы падаткамі сабралі. Не, гэта можна рабіць у тым ліку з дапамогай людзей. Вось, на мой погляд, гэта такі досвед, які вось цяперашні досвед можна роўна перанесці ў будучую рэформу. Андрей, як ты думаешь, ці дастаткова таго, што прапаноўвае Вадзім для таго, каб пра беларускую культуру праз пэўны час загаварылі ва ўсім свеце?
Так, вы мяне чуеце? Так, Андрей, просто выключил микрофон. Я не думаю, что гэтага дастаткова, але сама культура это такі вельмі шырокі пласт рознай дзейнасці і реформа ў сферы культуры, як і прынцыпе ў сферы адукацыі сёння патрабуе большага удзелу грамадства у кіраванні самой культурай. І тут трэба даць магчымасць у прынцыпе ўсім творчым арганізацыям і супольнасцям, якія займаюцца культурнай дзейнасцю, вызначаць у прынцыпе рамкі існавання самой культуры і культурнай палітыкі у краіне. Вось гэтай свабоды нам не хапае, без гэтага у прынцыпе цяжка, без этого аўтаноміі, свабоды і магчымасці ўдзелу у вызначэнні культурнай палітыкі думаць пра тое, што культура будзе нейкім чынам імкліва развівацца. Гэтую праблему трэба вырашаць. І таксама шмат праблемаў узнікае у Беларусі ў сувязі з скажем, інтэграцыі беларускай культуры у сусветны культурны працэс. Сам культурны абмен у Беларусі ён вельмі не збалансаваны. Калі мы паглядзім на узаемадзеянне беларускай культуры з усходам і захадам, то мы бачым вельмі вялікі перакос у сторону узаемадзеянняў з Расіяй рускай культуры, значна меншую інтэграцыю беларускай культуры у сусветныя праекты, хаця пры гэтым ёсць значнае дасягненне беларускай культуры, вельмі яркія. Можна значыць, напрыклад, свабодны тэатр, які вядомы па ўсяму свету, і гэта такі культурны феномен Беларусі, які займаецца такой творчасцю на сусветным узроўні. Ёсць беларускія мастакі і пісьменнікі, якія актыўна перакладаюцца на замежныя мовы. Але для масавасці гэтага, для таго, каб мы мелі больш такіх шэдэўраў беларускай культуры, значна нам трэба просто больш свабоды, больше удзелу саміх культурных актараў, вызначэння культурнай палітыкі ўнутры краіны. Андрей, і каб раўнавага была у колькасці пытанняў ці адказаў аднаго і другога, да вас яшчэ наконт беларускай нашай адукацыі. Якія на сёння ўсё ж такі значныя праблемы з беларускай адукацыяй, куды яна коціцца? Шмат было і у нас эфіраў, і у іншых СМІ матэрыялаў датычна падручнікаў, скажем, па гісторыі, перапісаных. Увогуле сітуацыя часам выглядае дзіўна з адукацыяй. Ці абгрунтаваныя папрокі, што без беларускай адукацыі нешта не тое, і калі не тое, то што зрабіць, каб узровень яе вырас? З беларускай адукацыяй, конечно, нешта не тое, тому што калі мы паглядзім на даследаванні, якія робяцца, напрыклад, даследаванні PISA, гэта даследаванне якасці школьнай адукацыі, якое робіцца па розных краінах свету, то мы убачым вельмі яскравыя праблемы самой беларускай школьнай адукацыі. Адна з іх гэта тое, што беларускія, напрыклад, вучні слабыя у такіх кампетэнцыях, звязаных з інтэрпрэтацыяй прачытанага, зразумелага і так далей. Дастаткова добра вырашаюць тыповыя задачы, але задачы, якія патрабуюць развагаў інтэрпрэтацыі, яны вырашаюць не вельмі добра, і гэта ёсць адным з паказчыкаў таго, што змест беларускай адукацыі недостаткова сучасная. Беларуская адукацыя выпадае з сусветнага кантэксту, які сёння арыентаваны вельмі моцна на так званыя soft skills, на навыкі крытычнага мыслення, узаемадзеяння паміж людзьмі, того, што называецца эмацыйным інтэлектам, крэатыўнасцю і гэтак далей. Беларуская адукацыя спараджае дастаткова сур'ёзныя праблемы, звязаныя з сацыяльнай няроўнасцю у Беларусі. То бок беларускія сельскія школы вельмі моцна адстаюць ад гарадоў. Для часткі
сацыяльных групаў у Беларусі якасная адукацыя недасяжная, і разрыў паміж тымі людзьмі, тымі дзецьмі, якія навучаюцца у буйных гарадах і там у гімназіях і там сельскіх школах, часам складае там 3 гады разрыву у іхніх кампетэнцыях. І калі мы паразмаўляем просто з любымі стейкхолдерамі адукацыі, каго мы не возьмем, напрыклад, выкладчыкі універсітэтаў ці педагогі школ, яны будуць азначаць вельмі значныя праблемы ўнутры адукацыі. Будуць сказаць пра нізкі сацыяльны статус профессии педагога, низкую матэрыяльную матываванасць педагога, невырашанасць праблемаў прававой арганізацыі вырашэння канфліктаў унутры установаў адукацыі. Калі мы будзем казаць пра, напрыклад, работадаўцаў, яны будуць даваць вельмі яскравыя прыклады таго, як немагчыма проста супрацоўнічаць нармальна з сістэмай адукацыі ў Беларусі, потому что она полностью подпорядкованная державе и не ориентуется на потребы сучасных инноваційной вытворчасці, рынку працы и так далее. И, студенты наракаюць на нізкую якасць гэтай адукацыі. То бок шмат праблемаў, якія трэба вырашаць унутры беларускай адукацыі, а пачынаць хіба трэба з таких пэўна таких двух галоўных крокаў. Першае гэта дэідеалагізацыя сістэмы адукацыі, і другое гэта змяншэнне дзяржаўнага кантролю, дзяржаўнай манаполіі над сферай адукацыі. То бок адукацыі трэба даць большую свабоду для розных адукацыйных установаў, магчымасць для эксперыментаў, стварэння новых формаў адукацыі, стварэння новых формаў менеджмента на розных узроўнях і адукацыі, вышэйшай адукацыі і сярэдняй адукацыі. І вось гэта проста можа даць першасную глебу для рэформаў і росту зменаў у беларускай адукацыі. Далей, канешне, гэта будзе патрабаваць такой паслядоўнай рэформы адукацыі, прывядзення беларускай адукацыі да вышэйшых сусветных стандартаў, тому што у Беларусі да сённяшніх часаў мы не маем ніводнага якаснага універсітэту, які б мы маглі б ганарыцца. І тое самае мы можам сказаць пра і сярэдні ўзровень адукацыі, і пачатковай, і дадатковай адукацыі, перакваліфікацыі і гэтак далей. У працяг тэмы няма ніводнай установы, якой маглі б мы ганарыцца. Вадзім, вы ў свой час былі выкладчыкам ВНУ, зараз вы ўжо не выкладчык. Учора я у Фейсбуку чытаў пра выкладчыкаў полацкага універсітэта, якія вымушаныя былі сысці са сваёй працы, пакінуць выкладчыцкую дзейнасць не таму, што ім надакучыла, ці яны расчараваліся, а от з зразумелых цягам апошняга года прычынаў. Так вось, улічваючы гэта, можа быць, дадаўшы сюды яшчэ спробу аналіза таго кодекса аб адукацыі, якую спрабуюць там прапіхнуць распрацоўшчыкі з дзяржаўнага боку, што трэба зрабіць, каб, я зараз працытую так, як мне тут падказваюць, напісалі, каб імя беларускай асветы залунала па ўсім свеце? Каб залунала па ўсім свеце, і такі гонар — гэта часта добрая матывацыя. Мне здаецца, галоўнае, каб беларуская асвета дапамагла ўласна беларусам, беларускім дзецям. Я б звярнуў увагу на некалькі момантаў. Першае, важна, мне здаецца, зразумець увогуле, фарміруючы падыходы да таго, якой мусіць быць беларуская асвета, што цяперака час далёка не толькі так званых hard skills, то бок навыкаў тваіх уласных, напрыклад, тэхнічных навуках, а важную долю займае soft skills, то бок тое, як ты умееш кааперавацца, камунікаваць, узаемадзейнічаць з людзьмі навокал. І вось гэтым, на жаль, у беларускай адукацыі ёсць вялікія праблемы, і гэтыя праблемы закладаюцца яшчэ з школы. Бо калі мы звернем увагу у тым ліку на тыя вынікі PISA, якія зараз згадаў Андрэй,
там уже так звычайна калі пра гэтыя вынікі пісалі дзяржаўныя медыа, яны ухапіліся радасна за тое, што у нас неблагія вынікі па тых ж там дакладных навуках, па матэматыцы, што яны цалкам нармальна там на ўзроўні іншых краін глядзяцца і гэтым задаволіліся. Але ж даследаванне PISA гэта далёка не толькі пра власна нейкі там сярэдні ўзровень ведаў, а таксама і пра тое, як адчуваюцца дзеці увогуле. І акурат калі гледзець, бо PISA дазваляе параўнаць дадзеныя беларусаў з іншымі краінамі, дык вось узровень да і да кааперацыі, і да канкурэнцыі, але адзін з адным разам у беларускіх дзяцей на вельмі нізкім узроўні. Беларусы з дзяцінства іх не вучаць сістэма адукацыі кааперавацца, працаваць разам, быць часткай агульнага. Наадварот, сістэма вучыць прынцыпу «моя хата з края», і гэтаму у тым ліку спрыяе распаўсюд булінга ў беларускіх школах, бо часам пра гэту праблему не так моцна ўзгадваюць, як, напрыклад, там пра дзедаўшчыну ў войску, бо звычайна там школьны булінг не прыводзіць да смерцяў. Але ж гэта тое, што ўплывае потым на мысленне беларусаў, бо дзеці прызвычайваюцца, што вось такі булінг, цкаванне гэта быццам нармальная частка жыцця, і ніхто з гэтым нічога не будзе рабіць, і быццам так і трэба. І гэта акурат тое, што таксама аштурховае беларусаў нармальнай кааперацыі, і гэта дрэнна. І яшчэ адна з важных высноваў, якую мы пабачылі з тэстаў PISA, гэта тое, што нягледзячы на ўсе размовы пра сацыяльную роўнасць у Беларусі, пра тое, што ва ўсіх ёсць там быццам аднолькавыя магчымасці. Але дзякуючы тэстам PISA пабачылі вялікую розніцу ў выніках, якія дасягалі школьнікі з сямей, у якіх добры матэрыяльны стан, добры прыбытак бацькоў, і наадварот тых, каго бацькі бедныя, ці тыя, хто ў рэгіёнах. Ну, на жаль, тут такая рэчка часам супадае ў Беларусі. І фактычна, калі не памыляюся, у выніках PISA там было, што гэта роўна фактычна 3 гадам навучання, вось гэта розніца паміж дзецьмі, якія быццам навучаюцца на адным узроўні, але проста у кагосьці больш бедныя бацькі. І у нас зноў-такі гэта дрэнна не проста з нейкіх агульных гуманітарных прычынаў, а дрэнна сыходзячы з таго, што мы не даем магчымасць развіваць таленты маладым беларусам з дзяцінства проста таму, што ў іх няма для гэтага добрых умоваў. Беларускія школы не лічаць патрэбным клапаціцца пра магчымасць, напрыклад, тэхнічнага абсталявання. Чамусь лічыцца, што гэта нейкія гаджеты, айфоны, плафоны, гэта нейкае ўсё балаўство і для гульняў, і няма разумення, што так часам дзеці з бедных сямей проста не могуць дазволіць сабе шмат часу за кампутарам, які можа быць адзіны, напрыклад, у сям'і. І так, часам гэта час на гульні, але і таксама на адукацыю. І это ж не толькі калі дзіцёнак сядзіць, чытае кніжкі, нейкія там навуковыя ці падручнікі, а калі он просто читае тую самую Вікіпедыю ці просто паглыбляе свае веды ўзаемадзеянні з людзьмі, з тэхнікай, это таксама важна ў цяперашнім свеце. Таму вось гэтае выпраўленне уплыву сацыяльнай няроўнасці на магчымасці дзяцей беларусаў атрымліваць веды, гэта таксама вельмі важная рэч. Што тычыцца вышэйшай адукацыі, то вядома шмат і майго таксама досведа ва універсітэце. Я бачу, што шмат праблемаў, да якіх мы заходзім ва універсітэце, яны проста школы закладзены. Ну, напрыклад, беларусаў не вучаць выказваць свае думкі. Калі я спрабаваў з студэнтаў выцягнуць, што окей, вось я бачу, што вы прачыталі там, што пра гэта напісана там у кніжкі. Добра, а вы самі пра што пра гэта думаеце? Просто было бачна, што для некаторых гэта было нейкім такім шокам, і яны не надта разумелі, а што ад іх я такого хачу. Ты дзіўны, Вадзім Александрович хоча, каб нейкую думку сваю выказаў. Было бачна, што, пэўна, за 11-12 год, колькі да таго яны былі ў школе, ва універсітэце, што яны вельмі зрэдку з такім стыкаліся. І, конечно, ўжо досыць цяжка гэта выпраўляць толькі на універсітэцкім узроўні. Таму вельмі важна, каб адукацыя давала магчымасць людзям выказваць сваю думку і каб іх не каралі за тое, што гэта думка адрозніваецца ад думкі настаўніка, думкі прафесара, што не адрозніваецца ад таго, што можа напісана ў падручніку, ад таго, што кажа прэзідэнт з вялікай трыбуны, але вельмі важна, што гэта думка ёсць, яна асабістая, і калі чалавек не будзе вучыцца яе выказваць, то ён жа не будзе ўвогуле потым вучыцца думаць і новае прыдумляць.
Ну і шмат таких чыста фармальных рэформаў да вышэйшай адукацыі. Мне здаецца, калі Беларусь далучалася да балонскага працэса, столькі разоў гэта абмяркоўвалі, столькі ўжо нейкіх праграмаў напісалі. Грамадскі балонскі камітэт рыхтаваў белую кнігу рэформаў. То мне здаецца, просто няма патрэбы там паглыбляцца зноў гэту кожную дэталь. Тут шмат чаго напісана, што просто трэба выконваць, але, на жаль, ніхто за гэта не бярэцца, просто таму, што на жаль, для беларускіх уладаў балонскі працэс гэта цяпер яшчэ адзін плюсік, дзякуючы якому хіба прасцей прадаваць беларускія дыпломы кітайскім, туркменскім студэнтам, і гэта, пэўна, адзінае, што іх моцна хвалявала. А рэформамі так ніхто заняцца і не захацеў. Давайте паціху подводзіць вынік нашай праграмы. І, Андрэй, все ж таки, калі так больш сканцэнтравана так падагульніце, скажем, вашыя думкі. Здарылася сітуацыя, што можна, все нарэшце змянілася, она, новая Беларусь пачынаецца, і трэба рабіць нейкую, магчыма, рэформу адукацыі, трэба нешта рабіць з культурай. Яно само зробіцца. Ці у вас ёсць, скажем, думкі, прапановы, што варта было б зрабіць у культуры, у асвеце, там, у адукацыі, каб пайшло ўсё больш шпарка і ў лепшым накірунку? Конечно, такія думкі, прапановы ёсць не толькі у мяне, моих коллегаў, ёсць тыя, хто займаецца рэформай адукацыі ў Беларусі даволі даўно. Вадзім узгадваў, напрыклад, грамадскі балонскі камітэт, ёсць летучы універсітэт са сваімі напрацоўкамі, ЕКЛАБ, які функцыянаваў у Беларусі, ёсць ініцыятывы ў школьнай адукацыі, такія як там настаўнік інфо, ёсць канцэпцыі адукацыі, ёсць такая група зараз людзей, якія звязаныя там агульным такой дзейнасцю ў рамках адукацыі для пераменаў, дзе яны рыхтуюць такія комплексныя даследаванні адносна магчымых там зменаў у адукацыі. Будзе імі прапанавана такая дарожная мапа, тэхнічнае заданне для рэформы адукацыі ў Беларусі. Але на маю думку, персанальна для першых крокаў і рэформы адукацыі нам трэба такі пераходны перыяд, то бок не спяшацца з тотальнымі зменамі у беларускай адукацыі, але зрабіць некалькі неабходных крокаў. Першы звязаны з дебюрократызацыяй адукацыі, просто менш патрабаваць ад установаў адукацыі, даць ім больш аўтаноміі у вызначэнні зместа праграмаў, пошука фінансавання, набору выкладчыкаў, больш аўтаноміі выкладчыцкай дзейнасці ў распрацоўкі зместа праграмаў адукацыі і так далей, даць больш магчымасці у самакіравання установамі адукацыі універсітэцкага ўзроўня і таксама школамі у Беларусі, даць магчымасці менш бюрократычных прапановаў для адкрыцця альтэрнатыўных інстытуцый адукацыі, для прыватнай адукацыі, для дадатковай нефармальнай адукацыі, бо зараз гэта ўсё настолькі зарэгулявана, што проста розныя эксперыментальныя пошукавыя формы адукацыі яны просто не могуць развівацца. Мы нават глядзім на мізерную колькасць прыватных школ у Беларусі, якія пры сваёй наяўнасці дэманструюць вельмі высокія поспехі ў адукацыі, тому што яны трошкі інакш это робяць, чым фармальная сістэма адукацыі. І тое самае прыкладна звязана з культурнай дзейнасцю у Беларусі. Як для культуры, так і для адукацыі трэба стварэнне грамадскага фокусу кіравання адукацыя культуры. Для культуры это можа быць такі савет па культуры, куды ўваходзяць такі творчыя арганізацыі, аб'яднанні, арганізацыі у сферы культуры, бізнесу, тым ліку, які можа падтрымліваць гэтай культуры. І тое самае мусім зрабіць для адукацыі, адчыніўся магчымасць розным групам людзей вызначаць змест і сэнс адукацыйнай палітыкі і культурнай палітыкі ў краіне. Гэтага зараз няма, і гэта трэба ствараць, але для гэтага трэба ўжо зараз рыхтаваць
размаўляць з тымі групамі людзей, якія зацікаўленыя ў развіцці там сферы адукацыі, уцягваць стейкхолдераў, арганізоўваць на ўзроўні грамадства тое, што там называецца дэлібератыўным працэсам, то бок гэта кансультацыямі з людзьмі, са звычайнымі грамадзянамі адносна таго, як яны бачаць гэтую адукацыю будучыні, як яны бачаць рэформы адукацыю будучыні, таму што поспех рэформаў у тым ліку у значнай ступені залежыць ад настрояў саміх людзей і гатоўнасці прыняць гэтыя рэформы у будучым. Вось это першасныя пераходныя крокі, якія мы мусім зрабіць для рэформы ўсіх культуры і ўсіх адукацый. Ну і на заканчэнне да Вадзіма тое ж самае пытанне. Ці ёсць у вас ідэя, якую можна пакласці ў банк ідэяў, што рабіць з беларускай культурай і адукацыяй, каб беларусы пачалі імі ганарыцца? На мой погляд, самае галоўнае гэта змяняць прынцып таго, як увогуле прымаюцца ў гэтай сферы рашэння адносна дзяржаўнай палітыкі. Бо праблема ж не ў тым, што, маўляў, там зараз нейкі дрэнны там Іван Іванович, а трэба там, каб прыйшоў Мажэйка, Явораў ці хтосьці іншы і стане добры. Не. Трэба ўвогуле, каб мяняўся прынцып, і дзяржава замест таго, каб прызначаць нейкіх чыноўнікаў, якія будуць кіраваць працэсам, замест гэтага дзяржава мусіць ствараць прастору, у тым ліку прастору, па першую чаргу, прастору легальную, каб гэты прасторы маглі выказваць свае меркаванні, каб быў пачуты голас акурат тых людзей, якія ўласна культурай і адукацыяй займаюцца. Каб гэта вырашалі не чыноўнікі, якія сядзяць у кабінетах, хай то добрыя ці дрэнныя, а каб на гэта прост уплывалі дзеячы сферы адукацыі, сферы культуры, каб маглі выказацца артысты, настаўнікі, рэжысэры, выкладчыкі, і каб гэта была не проста такая фармальная дыскусія, якая пасля потым прымаецца рашэнне чыноўнікамі, але каб сапраўды былі створаныя правовыя механізмы, як грамадскія супольнасці ў культуры, ва адукацыі могуць уплываць. Як яны могуць уплываць праз грамадскія аб'яднанні, такія як тое ж таварыства беларускай школы ці беларускі фонд культурнай салідарнасці, і як яны могуць уплываць праз часткі самих інстытуцый, напрыклад, праз навуковыя рады ці выкладчыцкія рады ва універсітэтах, альбо праз саветы ў школах, там педсаветы і бацькоўскія саветы таксама, каб гэта быў рэальны ўплыў. І галоўнае таксама, што трэба змяніць падыход самого накірунка. Мне здаецца, гэты накірунак зменіцца, калі мы рэалізуем гэты механізм, то он зменіцца сам па сабе, бо зараз гэты накірунак на тое, каб сферы адукацыі, культуры, каб яны былі, як у савецкі час казалі, прываднымі ремнямі партіі, каб яны забяспечвалі правядзенне дзяржаўнай палітыкі і выхоўвалі нейкіх паслухмяных ці то дзяцей, ці то грамадзян. А вельмі важна, каб яны уласна займаліся патрэбамі адукацыі і культуры, каб займаліся патрэбамі таго, каб людзі маглі культуру пабачыць, артысты маглі выказацца, каб адукацыя давала магчымасць атрымаць годныя веды для жыцця. Але зрэшты, калі кіраваннем будуць займацца не чыноўнікі, а самі людзі з гэтых сфераў, мне здаецца, аўтаматычна зменіцца, і ніхто з іх не будзе думаць, як бы нам лепей рэалізаваць ідэю, каб все просто сталі такімі падначаленымі хімічачкамі ў дзяржаўнай сістэме, а зрэшты будзе зразумела артыстам, што трэба рабіць тое, каб лепей было артыстам выступаць, выкладчыкам будзе зразумела, што трэба змяняць сістэму так, каб лепей было вучыць. І зрэшты тут же мільёны рэчаў проста ляжаць на паверхні, якія лёгка бачныя тым, хто знутры сферы, і іх цяжка заўважыць з высокіх кабінетаў чыноўнікаў, за шкла службовага аўтамабіля нейкага міністэрства. Вось важна гэтую такую штучную сцяну разбіваць і зрэшты даваць магчымасць адказваць за гэта сапраўдным адмыслоўцам, людзям са сферы адукацыі, са сферы культуры. Мне здаецца, калі мы зменім гэты асноўны прынцып арганізацыі і кіравання, гэта шмат на якія дэталі паўплывае на ўсіх узроўнях. Згодны, каб не было так, што адзін поп папрасіў адну чыноўніцу і потым змянілася ўся нейкая там праца, навучанне у цэлай школе і пакутавалі усе іншыя. Дзякуй вялікі. Вадзім Мажэйка, Андрэй Егораў, Зміцер Лукашук у межах марафона ідэй сумеснага праекта Еўрарадыё і
банка ідэяў. Слухайте і глядзіце нас, у нас яшчэ сёння дзве вельмі цікавыя размовы на вельмі важныя тэмы. Ну, так бы мовіць, пра одну праанансую. У 18:30 по Мінску будем абмяркоўваць у блоку дзяржаўнага кіравання тэму, як дзяржаўным службоўцам вярнуць давер грамадства. Будуць на сувязі з намі выбітныя эксперты Наталья Рабова і Артём Праскалович. Слухайте і глядзіце нас.